Вітаю, сябры. Так, сегодня с музыкай, сегодня весела, сегодня добра. Павінен быць добры гук, я спадзяюся. Нарэшце мы наладзілі гэта ўсё з новымі нейкімі прыладамі, якія я аджала шчыра ў сваіх дзяцей, але па-іншаму ніяк. Я спадзяюся, няма ў вас гальмаванняў, няма ў вас шуму, трэску, піску, усяго рэшта. І вы мяне чуеце, напішыце, калі ласка, як відэа, як гук. Я не буду пытаць, спадабалася вам песенка, таму што відавочна, што гэта гімн новай Беларусі, якім мы вельмі ганарымся. Ён з'явіўся пасля пратэстаў 2020. Мне, шчыра кажу, ён вельмі падабаецца, таму я з задавальненнем яго ставлю, тым больш, што самае галоўнае, YouTube не блакуе за яго відэа, то бок дзякуй нашым стваральнікам, якія гэты цуд зрабілі, у нас няма праблемаў слухаць прыгожую музыку. Вітаю, сябры, калі ласачка, 10-10, супер клас, давайте працаваць, сьогодні шмат навінаў. Ой, нешта мне все часцей чухаецца нос, мне падаецца, што я буду нешта адзначаць, сябры. Вось, мы не п'ем, але заради такого, шчыра кажу, я готова нават нешта там з сваімі сябрамі і дзынкнуць. Так што сённяшнія навіны паступалі хутка, тэрмінова, з абмеркаваннямі. Зараз усё тое, што на дадзены момант ёсць, мы абмяркуем і зробім некаторыя вынікі з той працы, якая ўжо ідзе цягам году. Я шчыра кажу, мы вельмі шмат працуем, мы шмат часу прыдзяляем беларускім пытанням. Сёння я так цікава прабеглася па такіх ланцужках гістарычных. Таксама вам распавяду, што тут хутчэй за ўсё рабіў Васкресенскі. У мяне няма пакуль доказаў. Я пакідаю гэта ўсё на маіх сяброў з Украіны, якія зацікаўлены ў тым, каб вось гэтай прарасійскай наволачы тут не было. Таму абмяркуем. Я шчыра вітаю сваіх сяброў з зямлі. З зямлі ёсць паведамленні, я спадзяюся, цудоўнае. Я вітаю маіх украінскіх сяброў, вітаю вас, друзі, дзякую, што долучаецеся. Моя аўдыторыя, я вчора глядзела аналітыку канала, яна расце. Канал патрошку зноўку пачынае ажываць. Так, тэхнічнае пытанне мне дрэнна робіць, шчыра кажу, але мне падаецца, што калі чалавек шмат працуе, я абсалютна ўпэўнена, што вынік будзе, і ён будзе пазітыўны. Вітаю Канцэла, вітаю з добрым людзям, Олекса Каваліў з намі, Нрл О з намі, Джеймс Бонд, асабістая Абдымаха. Бачу, Артем, вітаю, Сонечка, і я хацела бы, Сергій Паршак, у мяне, вітаю з модеркай, я вельмі люблю, калі мае мадэратары вітанку перадаюць, і у мяне атрымліваецца украінскі сцяг у чаце. Мяне шмат тролілі за гэта, але я заўсёды казала, што у мяне самы натхнённы і самы патрыятычны чат. Таму, сябры, збіраемся патрошку, зараз абмяркоўваем падзеі, якія адбыліся сёння. Ёсць шмат навінаў, але будзем абмяркоўваць галоўнае. Я папрашу вас, не забывайце, калі ласка, у нас з вами, я не магу сказаць, што на балансе, але мы працуем з вами па 4 ключавых праектах. 3 асноўныя, я так ужо, што называецца, дакупы. Гэта нашы праекты на зямлі. Ім таксама вельмі патрэбна дапамога, і на зямлю дапамога ідзе вельмі складана. Вітаю. Цяжка працаваць з зямлёй, але шчыра кажу, мы робім такія крокі, мы робім такія цуды эквілібрыстыкі, што ў нас усё атрымліваецца. І яны побач з намі, мы іх адчуваем, мы жывем кожны дзень Беларусю, у Беларусі. У нас ёсць магчымасць з імі камунікаваць. Мы і тут зрабілі ўсё магчымае, каб быць з імі на сувязі. І ўжо год, канешне, мы трымаем строй. Сёння
наши, ну, можна сказаць, сябры з супраціва летяць ДНС, кстати, экстрэмісцкія, як мы любім суполкі. Яны размесцілі відэа сваёй працы, гэта ёсць на маём тэлеграм-канале, можаце, хто не падпісаны. Адзінае, што ён зараз зачынены, таму грукайце, каля ласка, ўжо нам у дзверы, паколькі ў мяне на канале сядзяць мае сябры з зямлі. І, канешне, іх бяспека для мяне прыярытэт, але я ўпэўнена, што калі вы пагрукаеце ў гэтыя дзверы, я з задавальненнем адчыню іх і будзеце назіраць, што мы публікуем штодзённа навіны, астатнія цікавыя. І адна з галоўных навін з зямлі, і я вельмі спадзяюся, што так і адбудзецца. Зміцер Фурмана ў 21-га, хутчэй за ўсё, паколькі 20-е, калі я не памыляюся, перападае на нядзелю. На нядзелю. 20-е гэта серада. Мабыць, нешта паблыталі з датамі. Ага. Хутчэй за ўсё лістапада. Я сёння давала інфармацыю, што у кастрычніку, але у лістападзе павінен выйсці Зміцер Фурманаў. Гэта вядомы актывіст, ён з каманды Сергея Ціхановскага. Мы шмат прыдзялялі яму увагі. Учора мы распавядалі пра тое, што ён дапамагаў, і гэта яго на стуле забралі ў бус, і мы яго страцілі на доўгіх, амаль 2 гады. Да яго быў прыменены каэфіцыент 1/2, паколькі ён доўгі тэрмін правёў у СІЗА на Валадарцы. Вы памятаеце, мы праводзілі там акцыю у падтрымку Зміцера. Гэта яшчэ перадвыбарчая кампанія, такая умоўная перадвыбарчая кампанія ішла, і нашыя сябры знаходзіліся там. Там жа праводзіла акцыю яго сям'я, яны абвясцілі галадоўку, там была яго дзяўчына, мы праводзілі там, рабілі стрымы з-пад Валадарскага, сачылі там ціхары, былі правакацыі, былі спробы затрыманняў, таму што варту круглыя сотні неслі нашыя сябры, нашыя знаёмыя, хто неспакойна ставіўся да гэтай сітуацыі. Таму Зміцер Фурманаў для нас гэта вядомая фігура. Я з ім сутыкалася. Таксама у некаторых суполках мы, можна сказаць, разам працавалі з адной мэтай, гэта зрабіць Беларусь вольнай, незалежнай ад дыктатуры, за што ён быў пакараны тэрмінам. Я з вамі зараз размаўляю з-за мяжы. Але трымаем строй, як сёння я сказала сваім сябрам з супраціву, за гэта і вып'ем. Нешта мне шкодзіць трошки некая штука. Але гэта такое. Роўная трансляцыя хеленмінская, гэта цудоўна. Я запускаць буду салюты, калі трансляцыя пройдзе роўна, нармальна, без всякіх гальмаванняў. Што яшчэ цікавага сёння адбылося? Сёння далі інфармацыю па учорашняй сённяшняй канферэнцыі, якая адбылася ў Нюрнбергу. Воля Карач уже размясціла на сваіх рэсурсах з памяшкання, дзе праходзіў сусветны трыбунал над гітлераўскімі паплечнікамі, над немцамі. Адтуль, прямо з гэтай залы паседжанняў, яны вели здымку сваю, і вось меркаванне такое ёсць, і хутчэй за ўсё мы рухаемся ў правільным накірунку, і хутка лаву, якая там знаходзіцца, займаць будзе узурпатар, вось гэты Чыкаціла беларускі, Лукашенко і яго паплечнікі, канешне. Што тут хацела бы трошки спойлернуць, ёсць інфармацыя з зямлі, што адна набліжаная асоба да Лукашенка потрапіла пад той же самы каток, якой ён разганяў разам з ім, і гэта сведчыць пра тое, што ніхто не застрахаваны ад таго, што гэтая машына не паверне абратна і не наедзе на цябе. Так, такая фігура рэчы, таму што адна з пагроз вельмі распаўсюджаных у бок актывістаў.
осторожно ходи каля дороги, тому що випадково адтуль може виїхати з машини і нешта з тобою зрабіць. Мы ўжо, ну шчыра кажу, уже нават не дзівуемся, тому що ми бачимо, що гэтыя машины якраз таки звяртаюцца ў бок тых, хто іх запускае, тых, хто імі кіруе, тому мне падаецца, што мы ўсё робім правільна і ў гэтым пытанні усе, хто адказаны за тое, што адбываецца ў Беларусі, панясуць, атрымаюць тыя тэрміны, якія яны заслугоўваюць. Усе сапраўдныя беларусы глядзяць інфо ад буслоў і ДНС. Ну так, вы смеетесь, потому что я роблю репосты на неэкстремистском канале, экстремистские материалы, и мы все смеемся, что мы такие, ну, отчая уже, не ведаем, где брать информацию, только на экстремистских каналах. Насамрэч, у Беларуси мне складана сказать, какой канал не вызнан террористичным, экстремистским, або яшчэ нейкім. Нават белые халаты, доктары, сябры смех у зале, але нават яны вызнаныя з беларускага боку экстремістскай суполкай, то бок нашы лекары, якія страйкуюць, якія прысутнічаюць у суполкі, потому что ситуация с ковидом у Беларуси просто бомбичная. Зараз з'являецца інфармацыя, што было схавана каля 33 тысяч загінутых падчас ковіду. Гэта пакуль яшчэ такая вельмі агульная лічба, яна пакуль не аналізавалася, не пацвердзілася. Рома, вітаю. І мы відавочна будзем аналізаваць, глядзець, што падаюць нашы дактары, але шчыра кажу, па той інфармацыі, якая трапляе з зямлі, сітуацыя з ковідам вельмі страшэнная. Не так даўно на адным з беларускіх рэсурсаў у Польшчы потрапіла інфармацыя, што дзяўчына, якая прышчапілася вось гэтым супутнікам, я нагадаю, што ў Беларусі прымусова робяць прышчэпкі супутніка і людзі, хто прышчапіўся, нават гэты вось, ну, я не ведаю, як гэта назваць, яны захварэлі, таму так, мне пишут, что трошки з звуком дрэнна. Зараз мы паспрабуем яго трошки павялічыць. Сябры, напишите, калі ласка, як гук. Мы яго трошки падсілім вам. Зараз ён трошки збольшыцца, таму калі вам моцна будзе гучна, калі ласка, ну, скажите, напишите мне, калі ласка, у чаце, я вас бачу, што з гукам не ўсё добра, таму што, шчыра кажу, вельмі у мяне складаныя адносіны з ноутбукам, і сёння ўжо не без мікрафона, а на навушніках звычайных, якія, ну, працуюць, павінны працаваць нармальна, і ўсё роўна пішуць, што ёсць пэўныя пытанні з гукам. Вось, павяртаемся да беларускіх падзеяў. Сітуацыя з ковідам засведчыла, што вось тыя людзі, якія прышчапляліся супутнікам, яны ўсё роўна паміраюць. І сёння кампанія AstraZeneca замовіла про тое, што нібыта формулу вакцыны для супутніка розвідка Расійскай Федэрацыі скамуніцила ў іх. Таму, я ж кажу, пішыць, сябры, ну не ведаю, што ўжо рабіць, шчыра кажу, мабыць, не дае працаваць тэлефон, давайте я прыбяру. Мне складана зразумець, што іменно, тому што мы учора адраўнялі гук, і ён павінен быў быць нармальным. І давайте паспрабуем трошку зараз. Я папрошу мадэратараў маіх, калі ласка, ну, паслухайце, тому што я прыбрала зараз тэлефон далей, мабыць, дзейсна мікрафоны чуткія, і яны, ну, чапляюць. Слухати можна. Окей, дякую, Олеся Ковалєв. Ну, коли слухати можна, працюємо далі. Сябры, не ведаю, чым праблема, шчыра кажу, уже тесцілі 1 500 000 разоў з гукам, разбіраліся, але, на жаль, нічога так пакуль і не выправілася, але будзем спрабаваць, мабыць, сёння яшчэ нешта зрабіць такое, што дапаможа нам працаваць роўна. Так, давайте павернемся да нашых пытанняў. Дык вось сёння
Я розповідала, що дівчина, яка прищепилася, вона померла, у її була висока температура. І літерально сьогодні наші доктори повідомляли, що не хапає кисню, не хапає приладів приватних, да, для захисту. Наші доктори, я нагадаю, так само прищеплені супутником, аналогічний є китайська вакцина так само, але вось гэтыя вакцыны, якімі коляць у Беларусі, яны не вызнаныя ў Еўропе, з імі нельга ездзіць, на іх пашпарт не выдаюць вакцынацыі. Каб вы разумелі, сітуацыя ў Беларусі з пазіцыі кавідаўскай гісторыі вельмі складаная, вельмі страшэнная. Мы не можам дапамагчы тут, канешне, але зноўку заклікаем, сёння ўжо шмат у суполках пісалі, звярталіся, што сітуацыя крытычная ў Беларусі, калі ласка, будьце дома, ўжо халера на гэтую працу, тут шчыра кажу, ўжо не да страйку, потому што тут прамая пагроза не толькі ад гэтых упоратых, якія з дубіналам ходзяць па вуліцы, да, і зараз відэа пра іх будуць публікавацца, якія яны героі, а насамрэч, калі звярнуцца да таго самага супраціву, якой з дапамогай кіберпартызанаў публікуе дадзеныя, там сцыкуны проста. Яны, шчыра кажу, яны баяцца яшчэ больш за нас, таму што там свеціць, або там два выпадкі, або прыляціць ад галоўнакамандавача, або прыляціць ад міжнароднага трыбуналу. Там ужо трэцяга не дано. Кожная свалата, якая была задзейнічана ў катаваннях беларусах, якая спрыяла, яны, безумоўна, все зараз на такому гачочку, і хутка будзе суд, судзілішча, я бы сказала, таму што мала не пакажацца. Чаму? Таму што, па-першае, сёння стала вядома, што Генеральное консульство Беларусі ў Нью-Йорку зачыняецца, амерыканцы патрабавалі зачыніць злачынную арганізацыю у Нью-Йорку, з чым я іх і вітаю, на адну пачварную арганізацыю цяпер у Амерыкі будзе менш. Таму хутка яны яшчэ звернуць увагу, я спадзяюся, на расійскія консульствы, і таксама ім пінка пад сраку выпішуць, едзьце дадому і там развівайце сваю эканоміку і займайцеся прапагандай сярод сваіх палаумных. Итак, сегодня одна из новин, что на международной конференции, я нагадаю, международная конференция проходила у Нюрнбергу, выступил адвокат, правоабаронцы, специалист в международном криминальном праве Томаш Вілінскі, гэта Рэспубліка Польшча, і ён нагадаў, што Польшча першая краіна Еўразвязу, якая распачала крымінальную справу па факце злачынства ў Беларусі пасля выбараў 2020. Ён таксама зазначыў, што ён беларус, і яны ўсе беларусы, мы, еўрапейцы, мусім быць цяпер беларусамі і з беларусамі. Выказаўся ён на міжнароднай канферэнцыі. Дарэчы, я бы раіла вам зараз звярнуць увагу на рэсурсы, якія публікуюць дадзеныя з канферэнцыі, таксама сачыць за астатнімі навінамі, якія сведчаць пра тое, што Еўразвяз нарэшце звярнуў увагу на беларускае пытанне. Яшчэ раз кажу, мы доўга грукаліся, мы доўга крычалі. Гэта вельмі доўгая, складаная праца, але вось тое меркаванне, што мы стаміліся, не, таму што мы ўжо зараз адчуваем фізічна вынік нашай працы, і мы разумеем, што вось гэтыя бессонныя ночы, што вось гэтыя нервныя срывы ў кагосьці, шмат людзей працуюць з псіхолагамі, таму што здароваму чалавеку вытрымаць гэта ўсё вельмі складана. Таму што вельмі складана шукаць вось у гэтым моры негатыва нейкую кропелечку пазітыву і не страчаць веру і надзею. Вось зараз вынікі нашай працы, маёй працы, вашай працы, вашай веры, вашай дапамогі, яны стаюць відавочныя. Астап піша: жыве Беларусь, жыве вечна, мая сінявока. І трошки абмяркуем сьогодні українські питання, тому що знову у нас є така пачвара, яка пов'язана з Білорусією і Україною. Тому, хей, Фокс, вітаємо, сябра Вістік, я рада тебе бачити, передаю вітання, таке наше щире білоруське.
Ось, я сьогодні усміхаюсь, тому що нарешті ми бачимо, що все не дарма, що хутка. Я звернулася сьогодні до Криниць і, розумієте, у мене такий сум був, тому що ну, я ведаю, што міжнародныя суды яны цягнуцца вельмі доўгі тэрмін і пакуль вось сёння, дарэчы, па украінскіх пытаннях, памятаеце, калі захапілі Яны Капу, сёння справа разглядаецца ў Гаазе па украінскаму пытанню і вось колькі ўжо часу прайшло, што ну толькі зараз, да, там ужо людзі адсядзелі тэрміны, ўжо унітазы так і не павярнулі, негадзяі расіянцы ходзяць і дзівуюцца, ён там дзесьці ў музеі стаіць, і гэты экспанат, ён не разумее, дзеля чаго яны створаны, вось ходзяць, абгаворваюць, і ўсё ніяк не могуць павярнуць актыў украінскі на радзіму, павярніць унітазы, нарэшце вы не ведаеце, як імі карыстацца, як халера. Вось, таму сёння я звярнулася да Крыніц, паглядзець, колькі часу трываюць суды, то бок, ну, вось такой прыблізны тэрмін, калі ўсё гэта можа адбывацца, калі ўсё гэта можа быць. І шчыра скажу, я была вельмі здзівована тым, што, аказваецца, Нюрнбергскі трыбунал, ён трываў толькі 1 год. Амаль год ішла справа, разглядалася, то бок, ведаеце, я штосьці так набралася аптымізму, так, я разумею, што шмат неабходна будзе падаць доказаў, шмат неабходна будзе вывучыць матэрыялаў, але зноўку тут хацела бы падкрэсліць, што гэты год ніхто не сидзеў і не чакаў, калі нарэшце там гэты трыбунал адбудзецца. Працавалі каманды праваабарончыя за мяжой у Беларусі, збіралі матэрыял, гатавалі судовыя справы. У нас ёсць кейс, ужо гатовыя міжнародныя справы, мы будзем звяртацца да нашых рэлакантаў, якія гатовыя сведчыць па сваіх справах, таму што, ну, відавочна, што мы за іх не можам выступаць. Мы ўжо атрымалі ад некаторых дазвол надаваць іх справы дзеля разгляду, таму таксама працуем у гэтым накірунку. Яшчэ раз падкрэслю, калі судовыя справы выпадкова пачнуцца ва ўкраіне, мы гатовы надаваць нашыя кейсы, якія пагадзіліся надаць свае справы і засведчыць, што ў Беларусі абсалютна жудасная сітуацыя, і ў свеце толькі Рашка ведае, што і як, але зноўку, як зараз сведчыць рэсурс gulag.не, не без расіянцаў уся беларуская гэтая гісторыя адбываецца, таму трымаем руку на пульсе. Яшчэ раз кажу, мы гатовыя прымаць удзел у судовых справах, мы гатовыя выступаць ініцыятарамі падрыхтоўкі гэтых справаў, таксама быць удзельнікамі у судовай справе на тэрыторыі Украіны, таму я спадзяюся, не за гарамі, але калі мы будзем бачыць вось такое адносіна з боку украінскага эстэблішменту, украінскага палітыкума адносна Беларусі, калі, ну, тут патрэбна жаданне украінскага бока, шчыра кажу, наколькі яны гатовыя нам дапамагаць у справе прыпынення гвалту. Пакуль купляецца бітум, пакуль малочка тут набірае абароты, ўсё ў гэтым вось кішэні пачуваюць сябе добра. Вось, таму не ведаю, будзем глядзець, але вельмі спадзяюся, што Украіна не будзе па-за гэтай гісторыі, тым больш, што я яшчэ раскажу, тут працуюць каманды, у якіх на руках знаходзяцца кейсы, і гэтыя кейсы, ну, умоўна, гэта, канешне, людзі для нас, але кейс гэта дакументы, якія сведчаць пра тое, што адбылося, і я кажу, тое, што мы прайшлі, беларусы, гэта жах, і ад некаторых справаў мне ўжо украінцы, тое, што я з адчыненага доступу надаю на сваіх рэсурсах, або мы так у размове нешта распавядаем адзін аднаму, пасля Майдану нават украінцы кажуць, што у нас было ўсё. Таксама знікалі людзі, таксама, ну, забойствы, само сабой, Небесную сотню, так, героі Украіны свае ёсць, але таго жаху, якой у Беларусі,
Українці, яны кажуть, нам гэта на голову не налазить, тому що це, ну, це не може бути так в центрі Європи в 21 столітті. Це нереально просто, це якийсь сюр. Ну, білоруси, що у вас там відбувається, як таке може статися? Тобто українці вже тут самі ведуть у шоку таким, що ну, тепер ми розуміємо, чому все так довго триває. Плюс гэта ўсякветачная рэвалюцыя, канешне, гэта было спланавана, і, на жаль, рэсурсу вось такога актыўнага не хапіла для таго, каб зламаць сітуацыю. Але зноўку падкрэслю, на зямлі ведаюць, што рабіць, і як паказвае супраціў, це магчыма. Так што железнадорожнікі, гатуйцеся, ведаюць, што у вас шмат працы. Все будзе Беларусь, абавязкова. У той же час працягваецца сітуацыя з кантрабасам. Сёння Літва паведаміла, што пасля некалькіх ператрусаў канфіскавана 11 000 пачак цыгарэт, але я бы не звярнула увагу, ну, кантрабасы, штодзённа кантрабас прыцца на мяжу з Польшчай або з Літвой. Цікава, што ва Ўкраіне маўчаць на гэты конт, я не бачыла навіну. Адзін раз толькі партыю затрымалі, кантрабанды, і нават рашысты паведамілі пра тое, што ой, з Беларусі нібыта ідзе кантрабас. Вось, але мне падаецца, яны проста перапакавалі гэта на расійскія пачкі і адправілі абратна. Чаму? Таму што паліцыя Латвіі падчас некалькіх ператрусаў канфіскавала больш за 11 000 пачкаў нелегальных цыгарэт з беларускімі і расійскімі акцызнымі маркамі і каля 30 грам метамфетаміну. Працуем суполка разом, вось вам праца разом, вось не на навуку, не на развіццё эканомікі, а кантрабас. Зімбабве, залацішка, там Венесуэла, нафта, до рэчы, сёння по Венесуэле чытала цікавую рэч, хто сачыў там больш-менш да сітуацыі, з Венесуэла прыязджаў брат Угі Чавеса. Вы памятаеце, што ўжо пачціў, ён там за апосталамі здароваецца, а брацельніку сёння можа супакоіцца, таму што запазычылі грошы Беларусі, а Беларусь нешта так, ведаеце, ну нам же тыпу падаравалі. Мы же тут, типу, як з Рашкай сябруем, а що ви хочете? Які гроші? Гроші? Ми не бачили гроші. Ось, сказали, що можуть віддати тракторами, але нечто там пішло не так. І, коротше кажучи, я так розумію, що брат Угі Чавеса з панікшай головою повернувся додому, ні грошей, ні тракторів, тому що ці трактори дорожче везти до Венесуэли, ніж вони там варті, тому... Ну, щиро кажу, панікша голова Угі, брата Угі, ось Лукашенко в своєму стилі, які гроші, нічого не чув, ми ж з вами, типу, ну, у обмін на поцілунки, я ж тут розповів білорусам, цілий парк Угі Чавеса, у Кам'яной Горки є, що ви хочете? Я, правда, не ведаю, там нешта велика сума фігурує, але не буду зараз сочинять, не звернула уваги, тому що новина така, видите, на поговорить, что называется, поехал братик ни с чем. Ось. У той же час повернемся до ситуации с ковидом, забастовка наша ўсё, калі ласка, беларусы, беражыце сябе. Ну, цыган, гэтаму все сказано, піша Берлиол, ну так, позолотил ручку, не тым. Повернемся до ситуации з ковіднай гісторыяй, хто яшчэ не ў страйку, хто яшчэ не пайшоў у забастовку. Неважліва, па якіх меркаваннях вы адсутнічаеце на працы. Галоўнае, каб гэта не было захворвання, таму што кісларод, ахова і 250 мяшкоў для памерных. Гэта лекарні закупляюцца ў каранавірус. Акрамя закупак ежы і расходных матэрыялаў, на сайце дзяржзакупак часцей трапляюць пазіцыі, звязаныя з лячэннем пацыентаў на ковід. Гэта навіна з Еўрарадыёй, можаце азнаёміцца з ёй непасрэдна там. Для нас ковідная ўся гісторыя, дзякую маім мадэратарам, якія надаюць інфармацыю, што нам таксама патрэбна дапамога. Я нагадаю 3 праекта,
і плюс зямля, гэта у нас наша, што называецца, штодзённая праца, з якой мы не расстаемся, таму, канешне, дапамога будзе вельмі важлівая. Загубіла думку, прабачце. Да, ковідная гісторыя, яна, на мой погляд, павінна быць адной з падставаў адчынення яшчэ адной крымінальнай справы. Гэта генацыд, нешта суполкі астатняга часу замоўчваюць, але зноўку мы чутка назіраем, што гэтая вся гісторыя, яна спрамованая на знішчэнне беларускага народу, таму што я нагадаю, людзі за кратамі, і гэта ўжо цягнецца больш за год, з пачатку ковіднай гісторыі, людзей за кратамі спецыяльна садзяць у камеры з ковіднымі хворымі. Гэтым людзям не надаецца медычная дапамога. Звычайныя лекі, яны не надаюцца. Добра, калі выдадуць парацетамол, але, разумеем усе, так, што гэта не проста збіць тэмпературу, а ёсць яшчэ нейкія наследкі, якія застаюцца пасля хваробы. І вось гэтая гісторыя, яна страшная насамрэч, таму што мы ведаем, па-першае, у камерах сидзіць не адзін, не два чалавекі, часцей за ўсё у 5-7 разоў перавышае колькасць людзей у камеры, то бок камера на 4 месцы можа утрымліваць там 20-25 чалавек. Падчас масавых затрыманняў там проста жудасныя лічбы мы атрымлівалі, калі ў камеры на 2 чалавекі і по 16, по 20 чалавек сидела. Учора я чытала ліст, такой ліст, узгад, як Марына, 30 гады, дзяўчына маладая, правела свае сотні на Крэсціна і гульня Тетрис. Гэта жах, разумееце? Вось гуляць у Тетрис, каб проста лягчэй спаць. Таму беражыце сябе, калі ласка. Вы можаце пайсці ў забастовку, вы можаце пайсці ў страйк. Любая форма, яна зараз для нас вельмі важлівая, але памятайце, што хвароба побач, я проста ў іншай краіне бачу, як з ёй борацца, што тут адбываецца і якія засабы выкарыстоўваюцца дзеля таго, каб спыніць распаўсюджванне, і ўсё роўна у нас ёсць рознага колеру адзначэнні зонаў, дзе складаная сітуацыя, дзе яшчэ такая памежная, дзе больш-менш ва Ўкраіне зялёныя зоны, то бок там, дзе эпідэміялагічная сітуацыя спакойная няма. Адначасова ўсю краіну памясцілі ў памяранчавую, у аранжавую гэтую зону. Ёсць чырвоныя зоны, гэта ўжо калі там паказнікі, конечно, зашкальваючыя, і там уже асабістыя умовы дзеюць, але, шчыра кажу, улады тут робяць усё дзеля таго, каб не распаўсюджвалася інфекцыя, не распаўсюджваліся захворванні, і тут нават час часу па громкай, па гучнай сувязі ў горадзе нагадваюць, што неабходна насіць маскі, выкарыстоўваць пальчаткі і трымаць сацыяльную дыстанцыю, то бок тут гэта ўсё на ўзроўні дзяржаўным трымаецца. Я не магу сказаць, што ва Ўкраіне лепшая па ковіду сітуацыя, на жаль, не. Але зноўку павярнуся да таго, што тут робіцца нешта лепей, чым у Беларусі, тому што ў Беларусі ўвогуле нічога не робіцца, і калі ўжо ў Гачавіса брацік адмовіўся ад трактара з гарэлкай, то гэта пра нешта сведчыць. Так, давайте павернемся да Нюрнбергу, тому што сёння Еўрарадыё паведаміла агульную інфармацыю таксама на рэсурсе. Олексія, я так разумею, была про вакцину. Зараз, хвилиночку, я гартану вас, погляжу, что вы пишете. Мало того, що на російці злизали форму від AstraZeneca, вони скліпали недолугий сурогат Спутник 5. Ну, так, ну, слухайте, ну,
меркаваць, што расіянцы нешта роўнае зробяць, гэта, ну, гэта былі б не расіянцы, я шчыра кажу. Тут нават дзівавацца няма чаму. На пачатку было зразумела, што гэта не больш, чым спроба паказаць, што мы ўсе магутнія, як заўсёды, папераду планеты ўсей. Я хацела бы зазначыць, што расіянцы займаюць зараз адно з найвышэйшых па захворванню, калі не самае высокае месца па захворванню. Гэта не гледзячы на тое, што ў краіны умоўная, беру ў коскі, ёсць свая вакцына, свая прыватная, як яны любяць сказаць, скрэпная вакцына, але ніхто ёй не хоча прышчапляцца. У іх цэлая праблема, у іх адзін з самых нізкіх паказнікоў па прышчэпках і самы высокі паказнік па смяротнасці і захворванняў. Таму, ну, гэта маскалі, флаг ім рукі, няхай. Яны за гэта галасавалі, яны гэта абіралі, яны крычалі, што хуйло наша, калі ласка, ніхто ж не супраць. Хацелі атрымаць. Ну, я не бачу праблем, насамрэч. Хацелі атрымаць, вы за гэта крычалі. Зараз Крым, правда, крычыць, што дзе, а хто аджаў нас у Севастополі, там, хто не ведае, дроты, гэтыя плоты ставяць каля вады, людзі не могуць да вады падысці. То бок заўсёды было халяўнае наша, а тут нешта нейкія дзядзькі прыехалі, гэтыя плоты паставілі, ўжо не наша. І там выхаду да мора амаль ужо няма ўсё. Уся гэтая прыбярэжная тэрыторыя, яна ўжо акупавана фізічна у акупантаў акупаваная зямля. То бок хутчэй павяртайцеся ва ўкраіну пад украінскую юрысдыкцыю, я маю на ўвазе, павяртайцеся ва ўкраінскае заканадаўства, і не будзе вам ні плотаў, і будзе вам вада, і не будзе вам спякотна. Вось, пакуль вы топіце хуйло прэзідэнт свету, вы атрымліваеце роўна тое, што атрымліваеце, самі вінаватыя. Шкада толькі тых, хто не хацеў і змагаецца, і зараз змагаецца насамрэч. Калі вы думаеце, што у Крыму і Севастополі супакоіліся ўкраінцы сапраўдныя, якія не панаехалі і якія не крычаць хуйло прэзідэнт свету, там таксама жудасная гісторыя, і калі вы даведаецеся, што там адбывалася падчас акупацыі, у вас не проста валасы дыбам стануць, а яны разам з каранямі павыскокваюць з галавы. Мы больш-менш валодаем тут інфармацыю і разумеем, што там далёка не цукрова, як пішуць мясцовыя там СМІ, калі іх так можна назваць, прапагандоны звычайныя. Вось, таму пытанне павернення ў юрысдыкцыю Украіны, Крыма і Севастополя, гэта, ну, просто прыярытэтнае завдання, таму што там гінуць людзі. Плюс вайна на Донбасе таксама, там нічога добрага няма, паглядзіць, у якіх умовах там людзі, паступае адтуль інфармацыя, можаце глядзець блогераў украінскіх, якія час трапляюць на вось гэтыя квазі народныя рэспублікі нібыта, таму там сітуацыя дрэнная. І да чаго я гэта кажу, калі Беларусь не будзе чыніць супраціў, нас чакае тое ж самае. Акупант прыйдзе не з інвестыцыямі, акупант прыйдзе з зброяй і будзе вынішчаць, выразаць проста каранное насяленне, гвалтаваць, займацца дэспатызмам, займацца тыраніяй. Гэта жудасная гісторыя. Нічога добрага ад расіянцаў не чакаецца ніколі. Яны не прыходзілі з мірам, і ніколі яны просто так не ўходзілі з мірам. Таму тое, што ў нас яшчэ папераду з вамі такая, ну, я не ведаю, ці вайна фізічная або проста інфармацыйнай, у чым я сумняваюся, што мы проста аддзелаемся інфармацыйнай вайной. Не. Яны зяпу расчынілі вельмі добра, таму беларусы гатуюцца да таго, што тых, каго вы ўчора называлі браты, накіруюць на вас зброю, і ім будзе пофігу, як вы іх называлі ўчора, як вы лабызаліся, як спявалі ім дыфірамбы. Гэта абсалютна маразотныя людзі, у якіх няма нічога людскога. Гэтым не можаце паверыць на слова, таму што мы тут маніторым украінскія пытанні па пытаннях Крыма, яшчэ раз скажу, пытаннях у Донбасе, і мы разумеем, што там нічога людскага абсалютна няма. Тое, што паказаў ФСІН, гэта распаўсюджана паўсюль, дзе ёсць маскалі, дзе ёсць расіянцы. Гэта людзі, якія нарадзіліся з зброяй у руках, і ім пілотку на галаву апранулі і сказалі, што яны вялікія. Все, вось яны з гэтай прапаганды ў галаве, з абсалютна расплаўленым мозгам ад прапаганды і жывуць. Там нічога навацыйнага няма. Я заўсёды задавалася пытаннем, чаму ў нашых сістэмах асветы, у установах адукацыі, не распавядаюць пра паспяховыя кейсы, так, там усе кажуць, амерыканцы там багатыя, зажратыя. А чаму яны такія сталі? А адкуль?
Что там, мана небесная некая упала на голову? Там, чаму гэта лічыцца адна з, не адна з, напэўна, па вялікасці актыву гэта айці-краіна. Чаму, як там айцішнікі развіваліся, як яны працуюць, на якіх умовах, чаму людзі там абсолютно забяспечаны. Як стварылася сіліконавая даліна, чаму людзі так імкнуцца туды. Гэта ніхто нічога не распавядае. Вось колькі я атрымлівала адукацыю, не таму, што ў мяне дрэнны інстытут, таму што сістэма так пабудавана. Нам распавядалі пастаянна, вось кожны раз вайна, вайна, вайна. Мы жылі ў нейкім, рэальна я сёння задумалася, я жыла ў адным негатыве. Мне пастаянна расказвалі пра Сталіна, пра Леніна. На халеру ён не патрэбен, што яны нешта новае, акрамя вайны, прынеслі ў гэты свет? Не. Яны нейкую палітыку новую развілі? Не. Камунізм гэта страшна. Сацыялізм гэта страшна. Таму я шчыра кажу, усе гэтыя рэчы, якімі мы жывём, яны нас заганяюць у дэпрэсію нейкую, я шчыра кажу. Таму што калі ты слухаеш, як стваралі Amazon, як стваралі, да, кітайскі рэсурс ёсць, Alibaba, як стваралі Microsoft, як стваралі Теслу, ты разумееш, што людзі ад прайшлі таксама, але яны ведалі, што яны зараз праходзяць жудасную гісторыю, падаюць, і грошаў няма, інвестыцый няма, заклалі ўсё, што можна закласці, але была мэта, яны ведалі, куды яны рухаюцца. Таму гэта зараз успешныя людзі, таму што яны працавалі як шалёныя, і яны верылі ў тое, што яны робяць. Яны разумелі, што калі яны робяць усё па закону, гэты закон не здрадзіць ім, і ў іх не адажмуць бізнес. Зараз распавяду, што ў нас бізнес ёсць такой. Юра Чыш, вельмі вядомая фігура ў Беларусі, зараз беларусы усміхнуцца, дык вось, Чыш далетаўся, сябры. Вось, таму я раю нашым беларусам, выходзьце ў пазітыўную вось гэту калію, таму што шмат прыкладаў, як Польша аднаўляла эканоміку, што яны рабілі, што першапачаткова для іх прыярытэтам было. Сёння я слухала Ілона Маска, і дзейсна я поймала сябе на яго словах, ён сказаў, Тесла ніколі не ўкладалася ў рэкламу, таму што гэтыя грошы мы перанакіроўвалі ў дызайн машын, мы хацелі, каб нашы машыны былі самыя бамбезныя. І дзеля таго, каб не растрачваць кошты, Тесла гэта брэнд, ён сам за сябе ўсё скажа, таму што ён зроблены якасна. І гэта не проста якасная машына, яна прыгожая, гэта машына, у якой дзейсна хочацца падарожнічаць, знаходзіцца ўнутры ў ёй. Разумееце, вось такія прыклады павінны быць, а не як Сталін абассаны, і яму не выклікалі хуткую, і стаяла цэлая кагорта ублюдачных тварынаў і просто так назірала, калі падымецца, то заб'е проста. Я нагадаю, там шла 3-я хваля рэпрэсіяў, і ўсе тыя, хто баяўся выклікаць хуткую, разумелі, што калі гэтае падло ўстане, ўсё, ім хатынь проста будзе, іх проста знішчаць, іх заб'юць, як забівалі дагэтуль. Дарэчы, сістэмна гэта ўсё зразумела. Я не дарма зараз згадваю Юрыя Чыжа, таму што гэта роўна тая ж гісторыя. Ты працуеш на сістэму, сістэма будзе цябе жраць. Ёй ўсё роўна каго перамалаваць, свой ты, чужой, усё роўна, таму што гэта сістэма, якая прыбірае неугодных. У пэўны час ён стаў неугодны, у пэўны час ён вырашыў, што ён можа неяк сябе па-іншаму паводзіць не так, як яму дыктуюць зверху, і ён за гэта паплаціўся. Сёння стала вядома, што яго нібыта перавелі на хатні рэжым, але лёс Юра Чыжа, ён зараз на хатнім рэжыме, а потым ён павінен сядзець побач па тым працэсе, якой зараз запускаецца ў Нюрнберге па выніку канферэнцыі прававой. Можна засведчыць наступнае, што нам сёння паведамілі. На канферэнцыі разглядаліся злачынствы рэжыму Лукашэнкі, асноўнае палажэнне дэкларацыі па выніках сустрэчы. Гэта спецыялістамі сабраны дастатковыя прававыя падставы для распачынання крымінальных спраў па універсальнай юрысдыкцыі.
Другое, дзеянні рэжыму Лукашэнкі маюць прыкметы міжнароднага тэрарызму на падставе міжнародных канвенцый. Трэцяе, гэта зварот да ўладаў дзяржаў, інтарэсы якіх былі непасрэдна закрануты інцыдэнтам з прымусовай пасадкай самалёта РНР, ініцыяванае пытанне аб унясенні Александра Лукашэнкі ў спіс тэрарыстаў. Сусветнай супольнасці варта прыярытэтным парадку прыняць рашэнне аб стварэнні міжнароднага трыбунала ЭТХО для расследавання злачынства супраць чалавецтва, учынёных беларускім рэжымам, і таксама зварот да дзяржаўных дзеячоў, парламентарыяў, палітыкаў, дзяржчленаў ЕС, США, Канады, Великабрытаніі, Аўстраліі і іншых краін з прапановы разглядзець пытанне аб непрызнанні Лукашэнкі ў якасці дзейнага прэзідэнта Беларусі, а таксама аб непрызнанні членаў яго ўраду. І тут чамусьці забылі дадаць такую краіну, як Украіна, але мы перашлем па выніках гэтай сустрэчы тое, што задэкларавалі у Нюрнбергу сюды, каб таксама ў гэтым пытанні падымалі і прымалі нейкія рашэнні, таму што для нас гэта важліва, і плюс гэтыя рашэнні могуць на будучыню гарантаваць бяспеку такой краіне, як Украіна, таму што я яшчэ раз падкрэслю, беларусы не з'яўляюцца нейкай агрэсіўнай нацыяй, але пад ціскам Крэмля і з боязню, што прыйдзецца адказваць за свае дзеі. Лукашенко зараз будзе рабіць усё дзеля Крэмля. Я казала заўсёды, яшчэ раз падкрэсліваю, тых, хто мяркуе, што ён баіцца бліжэйшага атачэння, што ён баіцца, што хтосьці там нейкі снайпер яго знойдзе. Сябры, ён іх не баіцца, таму што гэтыя шаўкі прыстаўлены каля яго дзеля таго, каб гэтую пачвару ніхто дзейсна не забіў. Таму што гэтая пачвара сваімі рукамі аддае Беларусь на рашку і спрабуе гэта зрабіць максімальна легітымна. Чаму невызнання Лукашэнкі дае нам падставу потым сведчыць пра тое, што ўсе тыя паперы, якія ён падпісваў з федэрастамі, яны з'яўляюцца недзейснымі, яны не маюць юрыдычнай сілы. У юрысдыкцыі гэта называецца дакумент нічтожны, то бок ён не мае ніякай юрыдычнай сілы і на яго спасылацца нельга. Для нас гэта вельмі важліва, мы яго не абіралі, беларускі народ выйшаў на вуліцы і паказаў, што Лукашэнкі час прайшоў, яго месца ў судзе, у міжнародным трыбунале, і зараз на падставе тых справаў, якія будуць нададзены міжнароднаму суду, будзе разглядацца гэты кейс. Таму сачым за сітуацыяй вельмі важліва, таму што гэта наша будучыня. Мы не дарма працавалі, мы не дарма збіралі інфармацыю, мы не надаем яе ніколі нікому з трэціх асобаў. Я яшчэ раз падкрэслю, кіраўніца антыкрызіснага цэнтра «Беларускі дом», і як засноўнік Олекса Пірснайдерс, вы ведаеце яго, мы ніколі не надавалі нашыя кейсы. Людзей, якія да нас звярталіся, надавалі дакумент трэцім асобам. Але пры гэтым мы падкрэслівалі, што яны могуць быць выкарыстаныя ў будучыні ў судовых справах з пагаджэння рэлаканта. Таму тыя рэлаканты, якія працавалі з намі, вашыя кейсы знаходзяцца ў архівах нашых, і яны могуць быць у тым ліку выкарыстаныя, калі вы выпадкова страцілі свае дакументы або у вас на руках няма сведчання, вы можете звярнуцца да нас за сваёй папкай, за сваім кейсам, і мы яго вам нададзім. Не пытанне. Консуэла у Галины Царёвой также есть документальный фильм «Энтреллы». Эту хворобу, походу, рассылают с неба. Так, а давайте потрошку по украинских пытаннях, чаму зараз мы закранем, потому что я хотела бы перейти осторожненько у пытання, як система меля, пробачте, сама себе.
Але ў той жа час хацела бы зазначыць украінскае пытанне. Суд пацвердзіў прычэтнасць сеці заправак БРСМ «Нафта», гэта украінская кампанія, да тайнага фінансавання партыі Шарыя. Я нагадаю, Шарыя выдвараюць з Італіі, падаецца, ён у Італіі або ў Іспаніі, я не памятаю шчыра, я не сачу за ім, там що я веду, що гэта курва. Вось. У рукі журналістаў Бігус.Інфо попала інфармацыя з унутрашніх тэлеграм-чатаў партыі Шарыя. Фінансамі партыі кіравала нейка Анжела Васильева Ларкіна, якая з'яўляецца топ-менеджерам групы кампаній БРСМ «Нафта». Яна забяспечвала шарыёўцаў грашыма, пачынаючы ад выплаты неафіцыйных зарплатаў актывістам у ячэйках партыі, да сплаты арэнды, офісаў, мерчу, партыйных газетаў. Шарыёўцы атрымлівалі ў выглядзе наяўных і пераказаў на прыватныя банкаўскія карткі, якія не адабражаліся ў афіцыйным фінансавай справаздачы партыі. Прабачце, расійская проста напісана, я на хаду перакладаю. Прычым «Нафта» патрабавала аправергнуць апублікаваную Бігус.Інфо інфармацыю і выказалася і ўзыскаць прыбутак, які яны страцілі ў 305 тысяч гривняў і 200 тысяч гривень, гэта маральная шкода. Аднак Галасіеўскі раённы суд поўнасцю скасаваў гэта і не узгадніў іск. Журналісты надалі суду копію перапісак, экспертызу, якая сцверджуе іх подлиннасць і доказы ўзаемасувязі ісца з Ларкіной. Вось такая навіна ва Ўкраіне. І што тут важліва зазначыць, зноўку павяртаемся да таго, што усі мы сядзім пад шклом ж Іспаніі. Дзякуй, Сергій Першак. З Іспаніі яго выдварылі, напэўна, паедзе да федэрастаў, тых, каго ён любіць. Я нагадаю, што гэтая пачвара вельмі шмат бяды зрабіла ўкраіне. Гэта чэкіст, якой працуе на расійскім баку, але пад выглядам украінца. Пад выглядам украінца я ніколі не меркавала, што ён мае нейкае дачыненне да Ўкраіны, таму што быць такой курвішай, ну, гэта асабісты талент неабходна мець, або вельмі-вельмі любіць грошы, што ён вельмі любіць, таму мне падаецца, што сядзець яму за кратамі ў любым выпадку, таму што нават калі ён трапіць да федэрастаў, ён аўтаматычна стае выкарыстаным такім, ведаеце, контрацэптивам, якой ўжо нікому не патрэбен, і на яго там ніхто не будзе звяртаць увагу. Або ён апынецца ўжо па рашэнні суду за кратамі фізічна, што, мабыць, для яго і бяспечней будзе, чым наражкі, таму што вы ведаеце, што наражкі сведкаў не вельмі любяць, і іх, як зазвычай, нешта з імі робяць, у іх то сэрца стае, то яны падаюць дзесьці, то машыны іх збівае, то яшчэ нейкая фігня адбываецца, то нюхнуць чаго-небудзь, то бок тут мне невядома, што для яго лепей, але я яму жадаю адну з форм вось такіх абраць, якая яму больш падабаецца, або фізічная крата, або наражкі падыхаць. Тут Толіку Шарыю адзіна застаецца пажадаць: Толя, ты ўсё зрабіў правільна, таму што такія доны, як ты, не павінны хадзіць па ўкраінскай зямлі. Таму пензлюй, калі ласка, на сваю рашку і можаш ім спяваць дифрамбы далей і распавядаць, якой ты шчыры ўкраінец. Я, канешне, беру ў коскі. Гэта што кранаецца украінскіх навінаў. Зараз пра пачвару Юрыя Чижа, якой быў нібыта выпушчаны пад хатні арышт. І што самае цікавае, што мне асабіста спадабалася, справжня падлюка Шарік. Ну так, Шмарі яго называюць ва Ўкраіне. Таму тут нічога я не дадаваць не буду. Яшчэ раз скажу, гэта ўсё у кампетэнцыі Украіны, украінскага суда, украінскіх службаў. Яны займаюцца ім і маюць вынік пазітыўны. Тое, што яго папёрлі ж в Іспаніі, гэта ўжо сведчыць пра тое, што папрацавалі і годна ўсё. Юру Чижа, Чиж далітаўся, як то кажуць, дашчабітаўся, і
Зараз яго накіравалі ў вельмі вядомую беларускую лікарню. Навінкі для беларусаў, я просто паясню трошки украінцаў, для беларусаў гэта, разумееце, у нас нават выраз ёсць такой, як у навінках, то бок вось гэта псіхіятрычная лікарня, яна вядома ўсей Беларусі, літаральна. Вось, фраза «я поеду за гэтых там, я не ведаю, суседзяў на 18-м по прызначэнні», таксама, таму што 18-й аўтобус ходзіць да лікарні Навінкі. Гэта самае вядомае такое месца ў Беларусі, мне падаецца, таму што заўсёды пужаюць, што ты свой век, асабіста актывістам любіць сказаць, што ты свой век скончыш у Навінках. Дык вось зараз у Навінкі патрапіў Юра Чыж, яго накіравалі на псіхіятрычную экспертызу, таму што, я так разумею, ёсць меркаванне, што на фоне таго, што адбываецца, ён або спрабаваў з сабой нешта зрабіць, таму што гэта злачынец у Беларусі, гэта кішэнь Лукашэнкі, гэта пачвара, якая спрыяла таму, што адбываецца ў Беларусі, колькі гэты ублюдачны утрымліваў уладу ў Беларусі. Гэта, я не ведаю, правая рука, нага, або тое, што болтаецца, або не болтаецца, або адно з стальных яец Лукашэнкі. Я не ведаю, хто ён, якую іменно пасаду на целе узурпатара ён займаў, але тое, што ён вінаваты ў той сітуацыі, якая адбылася ў Беларусі, гэта абсалютна дакладна вядома. У цэнтры Менску ён знішчыў свайго часу гістарычную каштоўнасць, Траецкае прадмесце, дзе пабудаваў свайго монстра. Гэты монстр стаіць ужо велічэзную колькасць год, і кожны раз, калі яго праязджаеш, гэта страх страшэнны. І сёння там, наколькі мне вядома, не ўсе кватэры проданыя, таму што, гэта, па-першае, кошты кватэраў шалёныя проста, таму што, па-першае, гэта ж элітнае правае яйцо Лукашэнкі будавала, а па-другое, пабудавана неякасна, і там праблем купа з гэтым домам, але грошы адмылі, яны будаваліся, гэты будынак будаваўся з дазволу плешывай мразі, якой проста зоўнішні выгляд Немігі, вядомае месца, цэнтры Менску. Неміга, яна страшная, таму што яе забудавалі нейкімі монстрамі, мабыць, толькі маленечкая колькасць магазинчыкаў на Зыбіцкай. Боже, прабачце, я давно не была ў Менска, за вуліцу пачала забываць. На Зыбіцкай зрабілі вось такой невялічкі майданчык, вельмі зручны, там звычайна сустракаецца моладзь, праводзіць час, але шчыра скажу, зноўку трошки адхілюся ад Юркі, якой лятае, як фанера над Парыжам у Беларусі. Ведаеце, у мяне, я езжу па Украіне, я таксама назіраю, што мне важліва, я звяртаю на гэту увагу, як сябе паводзіць моладзь увечары, то бок чым яна займаецца. Мае сябры ведаюць, што я люблю увечары, асабіста увечары, такім глыбокім вечарам, амаль ноч, пагуляць па горадзе, паглядзець, што адбываецца. І тут цікава я назіраю. Вось там, дзе я была, нават Кіеў, велічэзны Кіеў, я была ўначы на Дніпрі. Гэта я хадзіла каля мастоў, туды-абратна. Дык вось мэта моладзі была не нажрацца в хламіну, а просто адпачыць. Я шчыра кажу, я была не адна з сябрамі, але ў той жа час дзіваваліся, што моладзь проста адпачывае ў той жа час, калі для мяне Зыбіцкая прыватна, гэта вось такой майданчык, дзе дзейсна збіраецца моладзь, але, як любіць Лукашенко казаць, там усялякі там не заўсёды кампаніі, скажам так, якія сабраліся проста нешта адмеркаваць, проста адпачыць. Таму я спадзяюся, што хутка Зыбіцкая будзе именно той пляцоўкай, дзе проста збіраецца моладзь, не дзеля таго, каб абрыгаць бліжэйшы стол, а проста дзеля таго, каб адмеркаваць падзеі, падзяліцца сваімі ўражаннямі таго, што адбываецца вакол, і надаць досвед, мабыць, замежны, распавесці, як яны правялі час у Беларусі або за мяжой.
Збегаю до вируса, пише Норрель Уолл, збегаю до вируса. Сегодня там было Фокс, я нагадаю, у вируса на канале. Сегодня была Фокс, сябровочка моя. Я сподіваюся, стрим буде цікавий. Не сподіваюся, я впевнена, що з Белою стрим буде цікавий. Але працягуємо про Юрку Чижа. Я не працюю у форматі інтерв'ю, тому що я працюю більш на новинах Білорусі, я живу землею. Я шмат сачу за тым, што адбываецца ў замежжы, таму што, ну, шчыра кажу, я амаль ва ўсіх суполках. Я цудоўна ведаю, што тут адбываецца, і спікераў па замежжу шмат, а вось па Беларусі, на жаль, вельмі мала. І хто яшчэ не падпісаўся на Макса Шабуцкага, Максим Шабуцкі, падпішыцеся, калі ласка, таму што вось для нас гэта адзін з такіх важлівых рэсурсаў. Максим увогуле, шчыра кажу, я не гляжу і вось у каго стальныя яйца, дык гэта Шабуцкага, я шчыра кажу, але не тыя, які у Лукашенка, а ён сапраўдны мужик, такой мужик-мужик. Вось, павяртаемся да пархаючага нашага Чижа. Раней бізнесоўца абанкруціўся, ён быў памешчаны ў СІЗА КДБ. І што цікава, чаму я сёння зачапіла яго, таму што вось гэтыя ланцужочкі, якія я вам заўсёды кажу, умееце будаваць, гэта важлівая гісторыя. Зараз я пагляджу, мабыць, мне мае мадэратары нешта пішуць, нічога мадэратары мне не пішуць, значыць, трансляцыя ідзе добра. Дык вось, пра бабло і зло, гэты пост быў апублікаваны свайго часу на канале Народная грамада. Я не стала яго каверкаць налева-направа. Гэта пост, я вам зараз скажу, Белта. Ён напісаны годна, я не стала яго ад сябе падаваць, таму што я люблю звяртацца да крыніц, і, што называецца, мовай арыгіналу, я хацела бы вам паведаміць, што яны давалі якую інфармацыю па Чижу, таму што я не з атачэння лукашыстаў, і відавочна, што там адбываецца, мы можам толькі паверхнасна разумець, а тое, што адбываецца ўнутры, гэта ўжо расследаванне журналістаў, якія відавочна паведамляюць, як там у палёце. Дык вось, пра бабло і зло. Падобна на тое, што той раскол эліт, якога так дамагались дэмакратычныя сілы, хутка можа стаць рэальнасцю. І, як звычайна, зноўку дзякуючы Лукашэнку. На днях Лукашенко падпісаў указ аб адмене льгот на ПДВ, гэта падатак на дадатковую вартасць, так званы НДС, калі мы будзем знаёмымі словамі размаўляць, для рээкспарцёра. Гэта была першапачаткова выбуданая пад кашалькі схема. Прынцып заключаўся ў тым, што пры ўвозе тавару, прызначанага для экспарту, і калі з'яўляецца мытным аператарам, то не плаціш ПДВ адразу. Так, напрыклад, працавалі з увозам кветак у Расію. Гэта вялікі кейс па кветках. Хто не глядзеў, падаецца, на радыё Свабода ёсць цэлы ролик, бізнес кветачны ў Расіі, з Беларусі, санкцыйка ў тым ліку, таму можаце звярнуцца на рэсурсы, паглядзець, зараз мы не аб гэтым. Пад гэты ўказ працавалі дзесяткі фірмаў пракладак, з якіх карміліся людзі рознага ўзроўню, як Бремена Груп і Шейман, так і які-небудзь Васкрасенскі. Зноўку всплыла гэтая мразота, я пайшла капаць, чаму ён, дзе ён засвяціўся, на чым. І цікавая рэч, ён з'яўляецца, хутчэй за ўсё, гэта я папрошу удакладніць таксама. Я буду капаць па гэтаму пытанні. Ён з'яўляецца кіраўніком адной з малочных фірмаў, вельмі вядомай з Беларусі. Я нагадаю, ва ўкраіне малочная прадукцыя, павялічыўся экспарт з Беларусі на 62%. То бок, я просто задаюсь пытаннем, ці на канферэнцыю Васкрасенскі ездзіў, або ён тут бізнес-пытанні свае вырашаў з арахаміяй. Таму вельмі цікавая рэч. Калі ў мяне не атрымаецца набыць гэту інфармацыю, калі ласка, пашукайце, таму што
дакладна вядома, што ён кіраваў, быў кіраўніком гэтай фірмы. Мабыць, яго ўжо асцярожна прыбралі, але ён ёсць афіліраваным лицом, якое ўплывае напрамую на кіраўніцтва кампаніі і дыктуе ім, як працаваць, і ў тым ліку, магчыма, з Украінай. Таму гэты пост мяне і зачапіў, таму што я пабачыла знаёмыя адзнакі і задалася пытаннем, ці дзейсна нам падаюць гэта, як падаюць. Схемы працавалі як гадзіннік, прыносячы дзесяткі мільёнаў даляраў. Паралельна здзяйснялася яшчэ шмат розных махінацый, на парадак павялічвалі мяржу. 31 жніўня гэтыя схемы ўсё разам з цыгарэтамі і прыніжаннем кошту тавару, батэрпошт, прабачце, гэта крыніцы і ўсім астатнім. Працаваць усё яшчэ можна, але звышпрыбыткі, як раней, ужо не будзе. Мытныя склады і лагістычныя тэрміналы аказваюцца не такімі каштоўнымі актывамі, за якія можна павесіцца. Натуральна, узнікаюць пытанні з працаўнікамі, хто быў задзейнічаны ў шэрым-бізнесе. Гэта свае менеджеры, свае перавозчыкі, свае брокеры і гэтак далей. Некалькі тысяч работнікаў, хто думаў, што прылукі будуць як у Хрыста за пазухай, апынуліся адлучаны ад кармушкі. У бенефіцыяраў схем сітуацыя яшчэ больш складаная. Феадал разумее, што пазбавіў васалаў значнай долі даходаў і, магчыма, закісання, а значыць, трэба паводзіць і патроліць пільнасць. З гэтым у сілавікоў усё проста. Чым больш шукаеш, тым больш знаходзіш. Васалы, у сваю чаргу, разумеюць, што феадал з крыніц плюшак ператвараецца ў крыніцу праблем. Паўтарэнне лёсу Юрыя Чижа ніхто не хоча, а рызыкі такога заходу, як і страх, падазрэнні і нянавісць, вырастаюць шматкросць. Дадаем да гэтага санкцыі, якія не працуюць, бо акрамя бізнес-абмежаванняў яны мяркуюць забарона на выдачу віз. Такім чынам, кола краін, куды можна паляцець з чамаданам гатоўкі, імкліва звужаецца. Туды, дзе лука не дастане, паляцець нельга, не пусцяць. Куды паляцець можна, атуль ёсць выдача ў Расію, бо, пастаўляючы санкцыёнку ў Рэфію, яны парушалі як бы і расійскія законы, прычым з асаблівым цынізмам і ў асабліва буйным памеры. Вось і прыйдзецца ім, бедалажным, боўтацца паміж небам і зямлёй. Адзіны шанец на адкупленне, пераход на бок сіл добра. Тое, што не зрабілі заклікі да сумлення каштоўнасцям і перакананнях зрабіць чорны нал. Да нядаўняга часу бізнес-імперыя Юрыя Чижа працавала ў самых розных сектарах, ад рэтэйлу да будаўніцтва. Цяпер яна маюць вялікія праблемы. Па шэрагу юрыдычных асоб у судах разглядаюцца справы па банкрутству. Напрыклад, у эканамічным судзе горада Мінска ідзе банкрутства асноўнай юрасобы Юрыя Чижа, кампаніі Tripal, вельмі вядомай у Беларусі. Tripal – адна з найбуйнейшых кампаній свайго часу. Не скажу больш нічога, не працавала ў Трайпле, але малі сувязі там. Сутнасць справы ў тым, што гэта юрыдычная асоба паручылася за іншыя кампаніі, даўгі якіх апынуліся занадта вялікімі. Паручыцельствам займаюцца 66 асобкаў у агульным аб'ёме крэдыторскай запазычанасці Tripal. У цэлым доўг перавышае 182 мільёны рублёў. У асноўным уніз цягнуць фінансавыя абавязацельствы Беразоўскага і камбіната сілікатных вырабаў і кварцмелпрома. Сваякі пацвердзілі затрыманне Юрыя Чижа і у камбіната пададзеных на студзень 2021 года. Агульная сума патрабаванняў крэдытораў перавышае 42 мільёны 780 тысяч рублёў, у тым ліку пеня прыкладна 6 мільёнаў. Актывы кампаніі ацэньваюцца прыкладна ў 41 мільён. Тэрмін санацыі, які ёй даў суд, мінае зусім хутка. 7 красавіка мінуў ужо. 7 красавіка 2021 года. Гэта старая навіна, гэта актывы Чижа, калі яго хапанулі першы раз. Ну, не першы раз, насамрэч, зараз трошкі яшчэ абмяркуем. Частка магутнасцяў камбіната загружаная і вырабляе будматэрыялы, але даўгі пакуль не можна пакрыць ні само АТ, ні матчына кампанія Tripal. Прадпрыемствы, размешчаныя ў родных краях Юрыя Чижа, гэта Бярозаўскім раёне Брэсцкай вобласці, там у райцэнтры Бярозы,
Чыж пабудаваў лядовы палац. Больш за 2 гады назад кампанія Tripal заклала гэты будынак пад забеспячэнне жыллёвых аблігацый. Паперы былі выпушчаны для фінансавання будаўніцтва жытловага комплексу «Мармелад» на ўскраіне Менска. Гэта адзін з апошніх будаўнічых праектаў Юрыя Чыжа. Сваякі пацвердзілі... Так. Іншы вядомы бізнес некалі магутнага прадпрыемніка – гэта сетка АЭС «Нафтахімтрейдинг». Я зараз не буду зачитывать усе яго дасягненні. Сёння я выкладу іх на сваім тэлеграм-канале дзеля таго, каб вы маглі азнаёміцца з такой фігурай Юрыя Чыжа. Адзінае, што ад сябе хацела бы дадаць, у Беларусі, і беларусы са мной пагадзяцца, найбуйнейшы прадпрыемец свайго часу быў Юрый Чыж, і зараз ён не першы раз затрыманы. Насамрэч, свайго часу, калі яго затрымлівалі, ён адсядзеў ужо некаторы тэрмін, але зноўку у нас хадзіў жарт, што Юрку зачынілі, таму што на яго палююць маскалі, таму што ён вельмі нагадзіў расіянцам, і хадзілі меркаванні свайго часу, што яго зачыняюць іменна дзеля таго, каб дамовіцца, таму што ў яго стаяла прамая пагроза жыцця за тое, што ён робіць. То бок, гэта не бізнесмен, відавочна, бізнесмены так не паступаюць. Гэта звычайны вар'ят, якой дараваўся да халяўнай кармушкі, і там ён уже ў гэтую кармушку закладаў у гэтую вырыганую гісторыю ім, і, што называецца, яго паплечнікі хлебалі поўнай лыжкай, таму што я яшчэ раз не блізка, але былі знаёмыя з тымі, хто працаваў на Трайпле, і кухню трайплаўскую ведаем, і ведаем, як працавалі сеткі АЗС, бадзяжылі бензін. Я памятаю, на Каменнай Горкі, дзе я жыла, стаяў магазин сеці Чыжа, і калі яго за грудкі ўзялі, амаль разарыліся гандлёвыя сеткі яго. Я нагадаю, сеть магазинаў «Прастор», хто не ведае, ён належаў раней сям'і Чыжа, але зараз на сённяшні дзень, я так разумею, гэты бізнес таксама знішчаны поўнасцю. Таму вось гэта яскравы прыклад, што ніхто не застанецца збоку. Проста я нагадаю, што Юрыя Чыжа ўзялі, калі ён гнаў на хуткасці 200 кіламетраў і спрабаваў пакінуць Беларусь. Гэта яму Лукашенко не прабачыў, і зараз навінкі, а гэта ў лепшых традыцыях СРСР. Вы памятаеце, што калі чалавек з чымсьці не пагаджаўся, ён ішоў супраць сістэмы і выказваў прыватнае меркаванне, яго зачынялі, і з псіхіятрычных лікарняў здаровыя, на першы погляд, людзі з здаровым глуздам выходзілі ўжо як овачы. Таму тут усё нічога не змянілася. Я спадзяюся, што судовыя справы, якія прайдуць по рэжыму Лукашенко, яны будуць мець свой эфект. Канешне, вельмі хацелось бы, каб тут прыцягнута да адказнасці была таксама Расійская Федэрацыя, таму што ўжо доўгі тэрмін яна фінансуе злачынны рэжым і робіць усё дзеля таго, каб беларуская нацыя не існавала. Але зноўку падкрэслю, мы чынім супраціў, мы не спынімся, мы бачым вынікі нашай працы, гэта нас матывуе на далейшую барацьбу, і хутка мы таксама апублікуем звернення да міжнародных арганізацый. Гэта дакумент састаўлены праваабарончымі арганізацыямі. Пакуль не буду распавядаць, аб чым ён, вы ўсё пабачыце на прыватныя вочы. Я хацела бы пажадаць вам натхняцца, таму што калі вы верыце ў тое, што вы робіце, і робіце з верай у сэрцы, абавязкова будзе вынік. Дзеля таго, каб нешта атрымалася, неабходна шмат працаваць. Верце ў сябе, верце ў свае сілы, ніколі не здраце сваёй дзяржаве, ніколі не здраце сваёй радзіме. Побач са мной мае сцягі, украінскія і беларускія. Я не адмовілася ні ад аднаго ад іх,
не гледзячы ні на якую сітуацыю, не гледзячы ні на якую прапаганду, не гледзячы на тое, што свайго часу ў Беларусі, калі пачалася ва ўкраіне расійска-украінская вайна, ніхто не верыў, што гэта не украінцы паміж сабой ваююць, што Расія дзейсна напала на Украіну. Таму ніколі не бойцеся сваіх сцягоў, сваіх гербаў, сваіх гімнаў. Гэта тое, што вас адрознівае ад усіх іншых. Таму што вы ёсць частинка той нацыі, якая называецца, ну, у нашым выпадку, або беларус, або украінец. Я беларуска-украінскага паходжання, чым я вельмі ганаруся. Тому в мене дві країни, дві мови, два прапори, два герба, два гімна і дві нації, за які я буду рвати на шматки. Дякую щиро. Я рада була вас бачити. Я сподіваюся, трансляція йшла для вас ровно, було цікаво. Завтра ми повертаємося з новими новинами, з новими блискучими очами. І хотілося б пожелати вам усім сил і миру на вашій землі, де б ви не знаходилися. Нехай в вашій хаті буде спокійно і тепло. Всього вам самого лепшого. Живи Беларусь. Слава Україні. Побачимося завтра.